Салют, шановні глядачі! Упевнений, шмат хто з вас, як і я, у дитинстві заглядували до дір фільмової касети. Шиковна анімація, яскраві персонажі, закручені концовки. Кіно того часу заставалося ў сэрцы назаўсёды. І калі не падчас карантыну пераглядаць тыя самыя ностальгічныя фільмы, да яшчэ і ў беларускай гучцы. Без доўгіх прадмоў, з вами Камбэх, і гэта топ-5 старых добрых фільмаў у беларускай гучцы. Открывая наш спіс фільм Люка Бессона «Пятый элемент». Свежее, сатырычнае і дзіка смешнае кіно пра прыгоды Корбена Далласа ў новым сусвеце. Самы брыдкі злодзей ад Гары Олдмана і самая запамінальная роля Мілы Йововіч даступна на Вока ТВ. Ганаровае 4-е месца займае «Апошні самурай». Малады амерыканскі афіцэр выпраўляецца ў краіну узыходнага сонца, каб навучыць самураяў новым правілам бою. Эпічны баявік, які закранае розніцу ўсходняй і заходняй культур, быў цёпла ўспрыняты ва ўсім свеце. І, можна сказаць дакладна, інтэграцыя Круза ў японскі міф удалася. На 3-м месцы нас сустракае невераемны французскі дуэт П'ер Ришар і Жерар Депардье ў фільме «Татулі». Такі нестандартны, такі французскі фільм немагчыма было абысці бокам. Усе мы ў дзяцінстве бачылі яго па тэлевізары. Тэма бацькоўскай любові праходзіць праз усю карціну і пакідае прыемнае рэха смаку пасля прагляду. Другое месца і самая мілая камедыя 2000-х «Адзін дома». Асабіста я дагэтуль пераглядаю гэты шэдэўр напярэдадні Новага году. Такая утульнасць, якой напоўнены ўвесь фільм, падымае настрой і сёння. Умошвайцеся зручней, бярыце кубачак какавы і атрымліваеце асалоду. Yes! І ганаровае першае месца «Гладыятар». Эпічная стужка пра лёс і эпоху з невераемным складам актораў. Рассел Кроу, Хоакін Фенікс, Коні Нільсэн. Гэтыя імёны кажуць самі за сябе. Культавы саунд Ханса Зіммера надае фільму глыбіню, а дыялогі можна бясконца рэзаць на цытаты. Вы яшчэ не засумавалі? І гэта ўсяго толькі 5 фільмаў, якія трапілі ў думкі. Рыхтуйцеся, наперадзе больш. Таксама падпісвайцеся на канал у Тэлеграме. Там я буду публікаваць тыя відэа, якія былі выдаленыя, ці не змаглі трапіць на YouTube. На дадзены момант там ужо 2 відэа з агучкай Рыка і Морці. Дзякуй за прагляд і яшчэ пачуемся.